Яшчэ калі Франк быў маленькі, ён зразумеў, што веды гэта суперсіла. Таму хлопчык вельмі полюбіў чытаць. Аднак 500 гадоў таму кнігі каштавалі вельмі дорага, і на ўвесь Полацк не было ніводнай бібліятэкі. Гэта няправільна, вырашыў Францыск. Калі вырасту, зраблю так, каб кнігі былі ў кожным доме. Але як гэта зрабіць? Для пачатку мне трэба добрая адукацыя, вырашыў Францыск, і калі падрос, адразу адправіўся ў Кракаў. Там было вельмі шмат бібліятэк, і наш герой чытаў і чытаў. А пасля гэтага Скарына паехаў яшчэ і ў далёкі Падуанскі універсітэт. Ён сказаў: кнігі даюць суперсілу, з якой ужо не абавязкова хадзіць на лекцыі. Прафесары здзівіліся і правялі для яго спецыяльную кантрольную, называецца экзамен. Але Францыск усё адказаў так добра, што ў хроніках Балонскага універсітэта да гэтага часу напісана: Францыск Скарына атрымаў званне доктара навук без наведвання універсітэта. Пасля гэтага нашаму герою толькі заставалася прыдумаць, як зрабіць так, каб усе хлопчыкі і дзяўчынкі маглі чытаць колькі заўгодна, не з'язджаючы для гэтага ў іншы горад. Францыск недарэмна быў такім разумным. Ён думаў і адкрыў друкарню. Гэта месца, дзе кнігі друкуюцца сотнямі, а таму каштуюць значна менш. Скарына надрукаваў 10 000 кніг, з іх 258 дайшлі да нашага часу. Уяўляеце, якія гэта былі выдатныя кнігі, калі іх захоўвалі 500 гадоў. Мара Скарыны здзейснілася. Пасля яго многія таксама пачалі друкаваць кнігі, а гэта значыць, што сваю суперсілу можа атрымаць кожны.